Беларусі анулююць пашпарты палітычных вязняў, якіх пасля вызвалення прымусова вывезлі за мяжу. Пра гэта паведамляюць самі выдварэныя беларусы. Пры гэтым праваабаронцы падкрэсліваюць, гэта можна расцэньваць як адміністрацыйны механізм замацавання ўладамі Беларусі адвольнай дэпартацыі сваіх грамадзянаў. Людзі даведваюцца, што іхныя дакументы сталі несапраўднымі проста праз правяранне ў базе МУС. Пры гэтым афіцыйныя падставы не тлумачацца. Раней такія выпадкі былі адзінкавыя. У 2020 годзе ў Беларусь не ўпускалі каталіцкага біскупа Тадеуша Кандрусевіча. Пасля 2014-го неафіцыйна анулявалі дакументы некаторым беларускім добраахвотнікам. Але цяпер гаворка пра сістэмную практыку і дзясяткі людзей. Пры гэтым у беларускім заканадаўстве няма беспасярэдніх падставаў для такога рашэння. Пашпарт можа стаць несапраўдным толькі ў выпадку страты грамадзянства або яго адмены. Фактычна гаворка пра новую форму ціску, калі чалавек ужо за мяжой, але застаецца без дакументаў, без права вярнуцца і з абмежаванымі магчымасцямі легалізацыі. Ну, пачнем ад базы, відаць. Што гэта за рашэнне? Ці гэта такая адміністрацыйная працэдура? Наколькі, задам это пытанне, адпавядае Канстытуцыі, Канстытуцыі, ну і законам нават цяперашняй Беларусі. Это законы нават паводле сённяшняй сістэмы. Ну і адпаведна ў давесак, калі ёсць такая магчымасць, якія крокі беларусы могуць рабіць, каб аднавіць свой пашпарт? Ну, перш за ўсё, мы ведаем пра гэтую сітуацыю ад тых былых палітычных зняволеных, якія былі прымусова дэпартаваныя з тэрыторыі Беларусі. І таму мы не ведаем нічога, што адбываецца з тымі, хто быў так звана памілаваны ўнутры Беларусі і застаўся ў Беларусі. Прынамсі, тыя, хто засталіся ў Беларусі, нават калі такая сітуацыя здарылася, і іх паспарты прызналі несапраўднымі, яны маюць магчымасць іх аднавіць, звярнуўшыся ў адпаведны дэпартамент. Гэта аддзелы па грамадзянству і міграцыі у кожным раёне яны ёсць, і мне нават складана ўявіць падставы, па якіх ім бы адмовілі, каб яны атрымалі новы пашпарт. Што тычыцца тых, хто быў прымусова дэпартаваны з Беларусі, тут сітуацыя складаней, таму што, як вы ведаеце, ёсць пашпартны ўказ, і Беларусь перастала надаваць консульскія паслугі, у тым ліку па замене пашпарта Рэспублікі Беларусь. Таму зараз беларусы і беларускі, якія апынуліся ў гэтай сітуацыі, яны аказаліся без дзейсных дакументаў, прынамсі з пункта гледзяча Рэспублікі Беларусь. Гэта незаконная працэдура. Так. Так, гэта незаконная працэдура, то бок несапраўднасць дакумента, яна рэгулюецца указам 294 аб дакументаванні насельніцтва, і там прапісаны усе нейкія аснаванні, каб прызнаць пашпарт недзейсным. Але мне здаецца, што гэта вельмі адвольнае рашэнне, адміністрацыйнае рашэнне ўладаў, рэжыму, таму што падстаў для такога рашэння я, прынамсі, не бачу, і мае калегі таксама. Ну, але тэарэтычна можна это абскарджваць у судах, это рашэнне, бо Міністэрства ўнутраных справаў ануліруе пашпарт. Я правільна зразумеў? Тэарэтычна так, але як ты пацверджыш сваю асобу, калі ў цябе няма пашпарту? Гэта вельмі складаная сітуацыя, і мне здаецца, што тут неяк разлічваць на нацыянальныя суды Беларусі не прыходзіцца. Ёсць таксама меркаванне пра тое, што ануляванне пашпарту беларускага, ён фактычна азначае, што ўсе звесткі пра вас будуць таксама мець несапраўдную пацверджанасць, то бок яны будуць несапраўднымі, либо непацверджанымі, напрыклад, у міжнародных нейкіх базах, так? Што, на ваш погляд, у першую чаргу, якія прававыя наступствы гэта можа несці для людзей, якія знаходзяцца перадусім за межамі Рэспублікі Беларусь? Тут варта зазначыць, што перш за ўсё гэта можа адбівацца на перамяшчэнні асобаў па свеце.
на падарожжах, таму што там, дзе ёсць пашпартны кантроль або памежны кантроль, гэтыя пашпарты недзейсныя, яны могуць быць унесены ў адпаведныя базы. Ёсць такая база ў Інтэрполе, ёсць міжнародная база, якой карыстаюцца авіякампаніі. Гэта можа ўскладніць падарожжа па свеце. Таксама гэта ўскладніць легалізацыю, таму што трэба будзе атрымліваць так званы travel dog. Гэта либо документ падружны у Варшаве, у Польшчы, або літоўскі, калі мы кажам пра Літву, літоўскі travel dog. Так, то бок уже некая інфраструктура больш-менш да этого падрыхтавана, атрымліваецца, прававая, так, да беларусаў, якія апынуліся ў такой сітуацыі. А вось, Дмітрий, навошта ўлады гэта робяць? Ці ты бачыш у гэтым нейкую такую мэту іхную стратэгічную, так, ці, можа, бліжэйшую якую мэту, каб стварыць такія ўмовы? Ну, бо для того, каб замацаваць уже сам працэс этой дэпартацыі, так, што цяпер хто там будзе няўгодны, то вот мы просто цябе высылаем, пашпарт анулюем і все. І цяпер так будзе заўсёды, умоўна кажучы. Ці гэта просто стварыць вот такі дадатковы ціск для людзей ужо за мяжой, ужо удагонку, так скажам, такім, которых вызвалілі? Навошта? Мне здаецца, што тут трэба разумець, на мой погляд, гэта просто помста людзям. Гэта тупа, каб ускладніць жыццё. Таму што атрымаць пашпарт замежніка, асабліва тым, якія зараз знаходзяцца пад міжнароднай абаронай, так званы жэнеўскі пашпарт, гэта не праблема, але гэта просто ускладняе жыццё людзям. І мне здаецца, што гэта вельмі такі паказальны маркер, таму што ўсё ж такі так ці інакш рэжым намагаўся раней неяк зрабіць выгляд законнасці сваіх рашэнняў. Зараз гэтае рашэнне відавочнае, но незаконнае. Няма ніякіх падстаў для такога рашэння. То бок вось гэтыя гульні ў якабы законнасць, нібыта, яны ўжо скончыліся. То бок гэта адвольнае рашэнне, якое не аснавана ні на адной норме ні міжнароднага права, ні тым больш нацыянальнага заканадаўства. Журналіст Ігор Лосік дапускае, што гэта можа стаць новым эпізодам для міжнароднага крымінальнага суда, які зараз разглядае злачынствы рэжыму Лукашэнкі. Што вы думаеце? Я так скажу, што гэта не будзе эпізодам, але гэта будзе доказнай базай для таго, каб даказваць гэтую адвольную дэпартацыю, прымусовую дэпартацыю беларусаў з краіны. І тут варта зазначыць, што зараз міжнародны крымінальны суд, ён разглядае сітуацыю, дзе злачынства пачалося на тэрыторыі Беларусі і скончылася на тэрыторыі Літвы. То бок зараз вельмі важна, каб іншыя краіны, куды пераважна прымусова перамяшчаюцца былыя палітняволеныя або проста рэпрэсаваныя беларусы, таксама падтрымалі гэты літоўскі зварот, каб пашырыць тэрытарыяльна, што будзе разглядаць міжнародны крымінальны суд. І тады гэта спрацуе. То бок, у дадзеным выпадку, напрыклад, Польшча тэарэтычна магла бы таксама, так, тым больш і шмат вязняў тут апынуліся, так, і тут робяць тое ж самае сабе. Так, гэта ўзмацніць доказную базу. Гэта дасць больш правоў тым пацярпелым, якія пацярпелі ад гэтых дзеянняў, таму што так, пераважная большасць беларусаў і беларусак, якія вымушаны былі пакінуць сваю краіну, яны зараз знаходзяцца ў Польшчы. Таксама пытанне пра тое, як улады могуць дзейнічаць далей. Людзі, якія знаходзяцца за межамі Беларусі, адпаведна, не могуць працягнуць свой пашпарт, не могуць яго вырабіць новым нейкім чынам. Адпаведна, пражыванне на дакументах, якія прызнаныя дзяржавай несапраўднымі, з'яўляецца адміністрацыйным парушэннем. І, адпаведна, гэтым людзям могуць выпісваць бясконцую колькасць там штрафаў, я так разумею. Як гэта можа выглядаць на практыцы, спадар Дмітрый?
Ну, калі камусьці яшчэ ну, вельмі важна, каб у яго не было адміністрацыйнага пераследу на тэрыторыі Беларусі, ну, у мяне вельмі дрэнныя навіны для яго, таму што так, гэта можа стаць падставай для узбуджэння адміністрацыйных справаў. Тое, што тычыцца знаходжання на тэрыторыі іншых краін, тут залежыць ад нацыянальнага заканадаўства той краіны, дзе беларус ці беларуска знаходзіцца. Напрыклад, Літва і Польша выдаюць трэвел-докі, з гэтым усё больш-менш зразумела, больш таго, ёсць працэдура. Тыя, хто пад міжнароднай абаронай, таксама маюць права атрымаць жэнеўскі паспарт. То бок не беларускі паспарт, а менавіта той, які прадугледжаны Жэнеўскай канвенцыяй аб уцекачах. Таму выйсце ёсць, і ну, гэта такая, на мой погляд, гэта такая услед у спіну проста помста гэтым людзям, якія і так пацярпелі вельмі ад рэжыма. Дык вось вам яшчэ і мы вам паспарт анулюем. Дмітрый, вот, але гэта ж адбываецца, гэта кідок у спіну, у плечы, так, як кажуць у народзе, ён ж адбываецца акурат на фоне гэтага разгляду следства, пачатку следства ў міжнародным крымінальным судзе, дзе акурат падобнага кшталту эпізоды і разглядаюцца, і падобныя дзеянні па выдварэнню так, людзей, якраз і ёсць прадметам разгляду гэтага следства. Гэта таксама і такая публічная, ну, не плевок, але публічная такая і рэакцыя атрымліваецца на сам факт гэтай Гаагі, так, і всего этого разгляда. Что Менск не боится, не опасается, так, скажем так. Наколькі вось юрыдычна Менск мае ў гэтым рацыю. Наколькі Менск так. Мне здаецца, што яны нават не разважаюць гэтымі катэгорыямі міжнароднай адказнасці, таму што вось ім трэба вырашыць вось гэтую задачку, плюнуць у спіну, і вось яны гэта робяць. Міжнародная адказнасць — гэта такая штука, якая яна вельмі дратуе, яна можа фрустрыраваць, яна вельмі, вось гэтая машына, яна вельмі марудная. Але калі яна ўжо стартавала, то крок за крокам я спадзяюся, што мы дойдзем да таго, што ну, міжнародны крымінальны суд свае высновы агалосіць, і мы будзем мець вынікі разгляду гэтай справы. А калі мы ўявім, што ну вось это іншы варыянт, іншая версія, не тое, што там у плечы кінуць тым, хто вызваляе, толькі што такая вот першая ластаўка, што цяпер такім чынам таксама фактычна як адзін з відаў рэпрэсій будуць гэта ўжываць датычна няўгодных так грамадзянаў. І вы ж самі сказалі, што калі пасля грамадзянін з ануляваным пашпартам нейкім чынам будзе гэтыя звесткі кудысьці ўносіць, так, то гэта пагражае той жа самай адказнасцю ўнутры Беларусі. То бок, што это можа быць проста сістэмным. То бок, вы не дапускаеце, што это можа быць ужо такім масавай з'явай па ануляванню пашпартоў, грамадзянства такім чынам з боку беларускіх уладаў? Так, Алесь, я казаў, што зараз прававых падставаў для такога рашэння няма. Я казаў, што зараз мы бачым тую сітуацыю, калі рэжым ужо не хаваецца за нейкімі нормамі права і проста вырашае рэпрэсаваць вось такім адвольным спосабам. Гэта можа стаць больш сталай практыкай, я дапускаю гэта. Але гэта таксама будзе расцэнена у першую чаргу і міжнароднымі механізмамі, якія манітораць сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі. Я думаю, што і тыя краіны, у якіх апынуліся беларусы і беларускі, таксама выпрацуюць новыя механізмы, каб было лягчэй беларусам і беларускам, якія ў гэтай сітуацыі апынуліся. То бок мы бачым нават, што некаторыя краіны увогуле прызнаюць зараз пратэрмінаваныя беларускія пашпарты для асобных працэдураў, у тым ліку легалізацыі. Напрыклад, Іспанія заявіла, што яны будуць прызнаваць гэтыя пашпарты. Таксама іншыя краіны таксама могуць прызнаваць нават тыя пашпарты, якія Беларусь унесла ў базу інтэрполаўскую ці яшчэ якую, як несапраўдныя. Але гэта можа замінаць, і тут трэба таксама турбавацца пра тое, якія дакументы ў вас будуць на руках, якія будуць сапраўдныя. Той же travel-док страны твайго знаходжання — гэта
Ну, такая гарантыя таго, што ты не застанешся увогуле без дакументаў. Але не пашпарт новай Беларусі, спадар Зміцкі. Пакуль. Пашпарт новай Беларусі гэта вельмі амбіцыйны праект, і як ён будзе развівацца, пакажа час, але ну, гэта вельмі амбіцыйна, каб гэты пашпарт прызналі іншыя краіны як дзейсны travel-дакумент.